Чацвёртая кніга цароў, раздзел 6. І сказалі сыны прарокаў Элісею: «Вось месца, у якім мы з табою жывём, цеснае для нас. Дык мы пойдзем да Ярдана і возьмем адтуль з лесу кожны па аднаму бервяну і зробім сабе там месца на пражыванне». Ён сказаў: «Ідзіце». І сказаў нехта з іх: «Ідзі таксама і ты з паслугачамі сваімі». Ён адказаў: «Пайду». І пайшоў ён з імі. І калі прыйшлі яны да Ярдана, то пачалі секчы дрэвы. А здарылася, што калі адзін сек дрэва, сякера ўпала ў ваду, і закрычаў ён і сказаў: «О, гаспадару мой, яна ж пазычаная». І сказаў чалавек Божы: «Дзе яна ўпала?» І той паказаў яму месца. Тады адсек ён кавалак дрэва і закінуў туды, і выплыла сякера. І сказаў ён: «Вазьмі яе». Той выцягнуў руку і ўзяў яе. А цар сірыйскі ваяваў з Ізраэлем, і раіўся ён з паслугачамі сваімі, кажучы: «У такім і такім месцы зробім засаду». Такім чынам чалавек Божы пасылаў да цара Ізраэля, каб сказаць яму: «Сцеражыся пераходзіць у тым месцы, бо там у засадзе заляглі сірыйцы». Цар Ізраэля пасылаў людзей у тое месца, аб якім яму гаварыў чалавек Божы, і адносна якога перасцерагаў яго, і збярог сябе так не раз і не два. І ўстрывожылася сэрца цара Сірыі дзеля гэтай справы. І склікаў ён паслугачоў сваіх і спытаў у іх: «Чаму вы не паказваеце мне, хто здраджвае мне перад царом Ізраэля?» І сказаў адзін з паслугачоў яго: «Ніхто, гаспадару мой цар. Але ў Ізраэлі ёсць прарок Элісей, які паведамляе цару Ізраэля ўсе словы, якія ты гаворыш у спальні сваёй». Ён сказаў ім: «Ідзіце і даведайцеся, дзе ён, а я пашлю і вазьму яго». І паведамілі яму, кажучы: «Ён у Датайне». Дык паслаў ён туды коні і калясніцы і моцную дружыну ваяроў. Калі прыйшлі яны ноччу, яны акружылі горад. А паслугач чалавека Божага, устаўшы рана, выйшаў і ўбачыў войска вакол горада і коней, і калясніцы, і паведаміў яму, кажучы: «О, гаспадару мой, што будзем рабіць?» А ён адказаў: «Не бойся, бо болей тых, хто з намі, чым тых, хто з імі». І маліўся Элісей гэтымі словамі: «Господі, адкрый вочы яму, каб ён убачыў». І адкрыў Господ вочы паслугачу, і ён убачыў, і вось гара запоўнена конямі і калясніцамі вогненнымі вакол Элісея. А ворагі сыходзіліся да яго. А Элісей маліўся да Господа і казаў: «Удар, прашу, народ гэты слепатою». І ударыў іх Господ, каб не бачылі, паводле слова Элісея. І сказаў ім Элісей: «Гэта не тая дарога і не той горад. Ідзіце за мною, і я пакажу вам чалавека, якога вы шукаеце». Такім чынам завёў ён іх у Самарыю. Калі прыйшлі яны ў Самарыю, маліўся Элісей: «Господі, адкрый вочы іх, каб бачылі». І адкрыў Господ вочы іх, і ўбачылі яны, што знаходзяцца пасярод Самарыі. І калі ўбачыў іх цар Ізраэля, спытаўся ў Элісея: «Ці не пазабіваць іх, айцец мой?» Але ён сказаў: «Не забівай. Ці ж мечам сваім і лукам узяў ты іх у палон, каб іх забіваць? Дай ім хлеба і вады, каб паелі і напіліся. І хай вяртаюцца да гаспадара свайго». І справіў ім цар вялікае частаванне, і яны наеліся і напіліся, і ён адпусціў іх. І пайшлі яны да гаспадара свайго, і дружыны сірыйцаў не нападалі больш на зямлю Ізраэля. Асталася пасля гэтага, што Бенадад, цар Сірыі, сабраў усё войска сваё і пайшоў і акружыў Самарыю.
І запанаваў вялікі голад у Самарыі, бо доўга трымалася аблога, пакуль галава асла каштавала 80 сікляў срэбра, а чвэрць каба галубінага памёту 5 сікляў срэбра. І калі цар Ізраіля праходзіў па муры, адна жанчына закрычала да яго, кажучы: «Ратуй мяне, гаспадару мой цар!» Сказаў ён: «Не, збавіць цябе Господ, як я магу збавіць цябе? Стока або з давільні?» І спытаў яе цар: «Што трэба табе?» Яна адказала: «Гэтая жанчына сказала мне: дай сына свайго, і мы з'ямо яго сёння, а майго сына з'ямо заўтра. Дык зварылі мы майго сына і з'елі яго. І другога дня я сказала ёй: давай сына твайго, каб мы з'елі яго. А яна схавала сына свайго». Калі пачуў гэта цар, раздзёр шаты свае. І праходзіў ён па муры, і ўвесь народ бачыў зрэбніцу, якую насіў ён, як сподняя на целе сваім. І сказаў ён: «Хай зробіць мне Бог тое і тое, і яшчэ болей зробіць, калі галава Елісея сына Сафата застанецца на ім яшчэ сёння». А Елісей сядзеў у доме сваім, і старэйшыны сядзелі разам з ім. І цар паслаў перад сабою чалавека. Але перш чым пасланец увайшоў да Елісея, ён сказаў старэйшынам: «Ці вы ведаеце, што гэты сын забойцы паслаў чалавека па маю галаву? Дык глядзіце, калі прыйдзе пасланец, замкніце дзверы і не дазвольце яму ўвайсці. Вось, бо ўжо чуваць стукат ног гаспадара яго, які ідзе за ім». І калі ён яшчэ гаварыў з імі, з'явіўся цар, які падышоў да яго і сказаў: «Глядзі, колькі няшчасця ад Господа! Чаго яшчэ маю чакаць ад Господа?»